А як было ўсё насамрэч? Праўда, яна такая рэч, якая вырываецца заўсёды наружу. Ты дагэтуль верыш, што ўсё можа быць па законе? Ну ты і навалаш. Ну чый Крым, ужо ўсе расказалі, чый Крым. Марыя Калеснікова выйшла з турмы. Дзякуй Александру Григорьевичу. Мы размаўляем з усімі людзьмі, але гэта не значыць, што мы здаем нейкія пазіцыі ў гэтых размовах. Дзякуй Богу, не расстралялі, я ж кажу, у нас значнае паляпшэнне сітуацыі. Хлопцы і дзяўчаты, вы на канале Часных Лайф і ў нас новы відос. Тун-тун! Я прыгнаў на некалькі дзён у Кракаў, каб правесці іх з Максімам Знакам. Максім Знак, вядомы беларускі адвакат, адзін із галоўных твараў беларускага пратэсту, які 5,5 гадоў правёў у беларускай турме. Сёння вялікі і натхняльны выпуск аб тым, як захаваць сябе, як не зламацца. Ну і карацей, там Лукашенко, Зеленскі, Калеснікова, усё як вы любіце. Таму з вас падабайка, каментар, каб гэта відэа пабачыла як мага болей народу, і мы ўжо пагналі. Тун-тун! Знак, ён які? Як цвёрды знак з 3 клічнікамі. Зараз, калі мы ўжо з ім пазнаёміліся, я магу сказаць, што гэта нейкі фантан, творчы фантан, які ўжо пачаў закідваць ідэямі. Той момант, калі з'явіўся Макс, калі яго выпусцілі ўжо, і мы ведалі, што ён выйшаў, гэта быў такі, нейкі шчаслівы фінал пэўнага адрэзка часу. Гэта было, вау. Гэта палёгка. Макс, які знак? Ён, пры тым, што ён вельмі такі мяккі, але ён глыба такая ось. Пытанішка табе. А ці цяжка? А ці цяжка? Гэта Ці цяжка гэта свая ноша лёгкая. Ну, вось бачым, 15 еўросікаў. Але людзі, якія бралі, кажуць, што добрая рэч. Толькі там нейкі твар непразумелы нейкага чалавека. Прабач? Прабач лепей там, да, чым тут? Ну, крыху змяніўся. Слухай, але я працую над гэтым. Дай мне крыху часу. Ты калі фоткаўся на зоне, Так. як гэта было? Таму што для мяне было прынцыпова. Я фоткался з усмешкай. А ў мяне таксама, дарэчы, з усмешкай. Першую фотку, мне здаецца, у іх там ёсць нейкая нейрасетка, якая робіць з нармальных людзей зэкаў. То бок там мяне здымалі неяк так зверху, і там у мяне такі вось яйка на галаве такая вялікая, сплюснутая, сціснутая. Вырос твару такі. Ну, я б даў гадоў 25 толькі за гэтую фотку гэтаму чалавеку, які... А другая фотка ўжо рабілі, пэўна, нейрасетка зламалася ці што. І я там усміхнуўся, і атрымалася супер класная фотка. Я хацеў бы яе забраць, можа, выкарыстоўваць для візы, для пашпарту, але не далі. На зоне я паказваю такі сімвол. Бачыш такі сімвол? Якія асацыяцыі цябе з ім? Гэта чарапашкі ніндзя. Не. Вось, глядзі, гэта што? Перамога. В, Вікторі. А тут колькі бачыш літар В? 2. Клас. Я лічу, што гэта сімвол вызначае Veritas Vincit. Veritas Vincit гэта азначае ісціна пераможа. Veritas Vincit. А як ты каму гэта ўсё паказваў? Людзі ходзяць туды-сюды з аднаго боку ў іншы, і там бачыш, што чалавек ідзе з таго боку зоны, ты ему не, можна так вось павітацца, а можна штосьці паказаць. Там хлопцы нават такое паказвалі. Адны хлопцы паказвалі друг другу вось так вось, але не зразумелі іх цалкам, тыя, хто знаходзіцца ў зняволенні. А вось гэта такі фірмовы знак. Не адразу атрымліваецца, але потым такі акрабатыка. А што яшчэ вось цябе здзівіла, калі ты выйшаў на свабоду? Самае, пэўна, найбольшае маё здзіўленне, я пабачыў свайго сына і пазнаёміўся з ім наноў, бо калі я апошні раз яго абдымаў, яму было 12, а зараз я яго сустрэў, яму 18. Ён вышэй за мяне ростам, у него больше памер нагі, я ўжо магу не баяцца, што ён забярэ мае красоўкі, але ведаеш, гэта, сапраўды уражанне такое, гэта мой сын, Алесь, я яго памятаю, але гэта таксама ўжо не хлапец, уже мужчына малады, з якім я мушу неяк паразумець.
разумецца і чымсьці быць яму карысным вось ужо зараз. Гэта адначасовы чэлендж і вялікае здзіўленне, што так свеце, што час ідзе. Мне здавалася, што ўсё так, як у 20-м засталося. Мы дагэтуль, я думаю, і я, і шмат хто з маіх калег па зняволенні, мы дагэтуль застаемся часткова там. Сэрцам, эмацыйна мы не гатовы прыняць некаторыя рэчы. Можа, гэта і добра. Можа, і добра, што штосьці мы там не ведалі і неяк на нас гэта не ўплывала. Што мы взяли аднім пакетам гэтую інфармацыю, а не па кроплі яду штодня прымалі. Вось у мяне, калі я там упершыню побачыў бацькоў сваіх на кароткім спатканні, яны крыху там пасядзелі, і для мяне было вельмі шкада, што гэта у тым ліку за мяне адбывалася. Гэта спроба зноў-такі сказаць, што калі ты робіш добры ўчынак, а хтосьці за гэта карае кагосьці, то ты не мусіш рабіць добры ўчынак. То бок, калі ўчынак быў варты таго, вось гэтыя наступствы, пра якія ты кажаш, яны насамрэч не такія відавочныя, як нам зараз бачна з 26-го года. Вядома, я шкадую, што мне не было побач сыноў. Я спрабаваў, што мог рабіць для таго, каб быць разам з імі. Там я пісаў пакуль ішлі лісты. Калі не ішло лістов, я таксама пісаў. У мяне там цэлая дэшка. Усё цікавае, што вычытаў кнігу, я адразу пісаў сваім, каб быць з імі побач. Прынамсі, для мяне гэта працавала як псіхатэрапія. Але калі ты пачнеш на сябе ўскладваць віну за тое, што зрабілі іншыя людзі, то нікуды ты ў добрае месца не прыедзеш з такім настроем. І вось гэта якраз тое, што ад чаго варта адвучыцца адразу, калі ты пачнеш станавіцца на гэты шлях разумення дзену. Як пяецца ў той песні, калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля. Такое філасофскае пытанне пра кошты. Варта яно было таго, ці не варта? Я сябе калі там пракручваў, ці пайшоў бы я яшчэ раз, вось я б пайшоў. Таму што інакш у той момант было немагчыма. Хтосьці кажа, гэта арыштанцкая этыка, што калі там хтосьці цябе зневажае, ты мусіш абавязкова адказаць, бо інакш ты губляеш свой гонар. А гонар губляць нельга ні ў якіх абставінах. На мой погляд, гэта увогуле гісторыя чалавецтва. Ва ўсе векі шляхетныя людзі, я маю на ўвазе шляхетнасць не як там радавод, а як адзнаку. Шляхетныя людзі заўсёды на выклік адказвалі. То бок, калі гонару іх кідалі выклік, яны не маглі не адказаць, інакш яны бы перасталі быць сабою. Тут на волі усе гэтыя 6 гадоў усе спораць, ці трэба было гэта рабіць, ці не трэба было, ці вы перамаглі мы, ці не перамаглі. У цябе якая рэфлексія на гэты конт? І гэтыя гаворкі, яны усе ўзнікаюць з пэўнай фрустрацыі, цалкам зразумелай, таму што мы зараз тут, вось як ёсць, па-рознаму склаліся лёсы, вельмі вялікія ахвяры, вельмі трагічныя наступствы ў гэтай сітуацыі. І вельмі хочацца, вось так як ты правакацыйнае пытанне задаваў, таксама абрынуць усё гэта на сябе. Мы самі вінаватыя, што нас тут закатавалі. Але не трэба гэта рабіць. Вось што было б, калі б нічога такога не адбылося? Пэўна, мы ўсе б засталіся ў Беларусі. І вось уявіце, нічога не адбылося, мы ўсе зараз в Беларусі. Клас? Клас. Але вы ведаеце, што зараз адбываецца ў свеце, вы ведаеце, якое стаўленне на міжнародных там нейкіх пляцоўкаў. І тое, што зараз да беларусаў ставяцца не так, як, напрыклад, да Расіі, гэта таксама з-за таго, што адбывалася ў 20-м годзе. Тое, што мы зараз знаходзімся у вымушанай міграцыі, але такая опцыя ўвогуле існуе, гэта таксама наступствы таго падыходу. Тое, што мы зараз штосьці можам увогуле рабіць з табой, размаўляць, гэта таксама наступствы тых рэчаў, якія былі здзейснены. У меня было шмат такіх дыскусій. Я запытваю, пасля крытыкі, якую там на мяне, там на іншых людзей, якія працавалі ў 20-м годзе, абрынуліся, што ўсё не так зрабілі, варта было тое, варта было сёе, вось. І потым такі кантрольны стрэл у галаву, апошняе пытанне, а як вы ўспрымаеце асабіста там вось лета 20-го года? І ўсе гэтыя крытыкі, усе, хто мне кажуць, што трэба было штосьці інакш рабіць, яны кажа, гэта было суперкласна, гэта самае светлае адчуванне, гэта ўздым нацыі. Все, мне больш нічога не трэба. Калі так чалавек адчувае, не важна, што ён далей кажа. Не важна, што там, вось гэта галоўнае, што было. І гэта ў сэрцы застаецца.
наконт таго, што можна, што не можна, ідзіце да аналітыкаў, хай яны раскладаюць там па палічках, што куды я сваё позірк гледжання не буду распаўсюджваць, таму што гэта спекуляцыя таксама. Трэба думаць на будучыню, рабіць вартыя рэчы на будучыню, а не ўспамінаць пра мінулае. Гэтыя пацеркі эмоцый, імгненні сэнсу ў суцэльнай безнадзейнай шэрасці, гэтыя водгаласы, няхай сумных, але усмешных. Вядома, для вас. Максим Знак. Все мої обов'язки, я серйозно ставлюся. По підписанню книжечок і все останнє я зараз прийду і все буде. Все, дякую вам я ще раз. Дякую. Это невероятно. Люди заходятся за Камерон топ, Максим Знак топ, все топ. Вау. Макс, распавядзі мне, калі ласка, мы зараз падняліся на нейкую верхатуру. Чаго ты мяне сюды прывёў? Па-першае, сюды прывёў не я цябе, а мяне сюды прывёў мой сябра. Ён сказаў, што ёсць такое месца ў Кракаве, і гэта месца моцы. А я ўвогуле ва ўсе гэтыя рэчы так не зусім верыў, але потым у Белавежскай пушчы аднойчы я адчуў, што вось менавіта на гэтым месцы ў мяне з'яўляюцца адчуванні, такія перажыванні, якія ў іншых месцінах не бывае. І потым я згадаў, што так, ёсць такія на зямлі, былі такія месцы, дзе ты адчуваеш на сабе вельмі добра, нейкія думкі з'яўляюцца добрыя, нейкія натхнення прыходзяць. Тебе у гэтым годзе была сустрэча праз Zoom з чалавекам, які кіруе іншай краіны. Цікава было паразмаўляць ці не? Ці можна будзе застацца ў Украіне, ці будзе дазволена гэта зарабіць? Ці можна будзе у Літве ці ў Польшы застацца? Ці можа вы дапамагчы ў гэтым пытанні нам? Дзякую вялікі. По-перше, дуже гарно розумію білоруську мову, навіть не думав. Канешне, было цікава. Я захапляюся шмат рэчамі, якімі ён зрабіў і робіць дагэтуль. І паразмаўляць з ім было прыемна, таму што я размаўляў па-беларуску, ён сказаў, я выдатна разумею беларускую мову. То бок. І мне потым сказалі, што не вельмі шмат беларусаў з ім наўпрост камунікавалі па-беларуску. Магчыма, гэта было пэўным, добра яму таксама было пачуць, што мы можам беларусы па-беларуску размаўляць, быццам бы сюрпрыз нейкі такі. Вось. І мне здаецца, што ёсць добры настрой у адносінах да Беларусі, ёсць добрае разуменне усіх асаблівасцяў, якія ў нас ёсць. Бо украінцы проста могуць прад'явіць вельмі шмат да нас нейкіх пытанняў. І ён на той размове, якая была, ён вельмі мякка пазначыў, што вось гэты момант ёсць, але ён усё разумее. І вось за гэтае разуменне таксама яму варта падзякаваць. Ну і тое, што яны нас прынялі, гэта была сітуацыя, я разумею, это была вельмі складаная сітуацыя. І калі б яны не пагадзіліся, там вельмі кароткі тэрмін, то, магчыма, я б дагэтуль бы сядзеў з гэтым чалавекам і казаў, што заўтра выйду, заўтра, а потым бы настаў 30-й год. Бок і за гэта таксама і спадару Зеленскаму, і украінцам усім трэба падзякаваць. Паспеў ты адчуць, што сапраўды краіна ў вайне, бо я табе скажу, што для мяне было так жахліва, калі вас вывозілі, вы толькі з ПКТ, і вы адразу там праз дзень у бомбасховішчы. Нам адразу прымусілі паставіць паветраную трывогу на тэлефон, уключылі усе наладкі. Нам сказалі, што можна рабіць, то бок з кожным паасобку правялі лекцыю наконт бяспекі, каб разумелі, што тут усё сур'ёзна.
Але мы не разумелі, што ўсё сур'ёзна, але калі нас там у 2 ці ў 3 ночы падкінула кожнага гэтая сірэна, якая завапіла ў мабільніку, і мы пацягнуліся ў гэтыя бомбасховішчы, і потым пачулі, як не проста выбухі ў небе, як яшчэ трасуцца гэтае шкло ў гатэля, вось тады мы зразумелі, як гэта сур'ёзна. Дастаткова 3 дні правесці ў Чарнігаве, каб прынамсі вось гэта адчуць. Гэта яшчэ не самае такое пекла, як ты разумееш. А цябе не было на першай прэс-канферэнцыі, якую не ведаю, вы вымушаны былі даць, вас папрасілі даць. Ты з'явіўся толькі на звароце да Зеленскага. На твой погляд, ўсё ж такі вось гэтая першая прэс-канферэнцыя была памылкай? Чаму цябе там не было? І ці можна было ее пазбегнуць? Ну, нас запросілі на гэтую прэс-канферэнцыю, мяне таксама запросілі на прэс-канферэнцыю. Мы відавочна знаходзіліся усе ў дрэнным псіхалагічным стане. Таму у нас было шэраг там сустрэч разам з усімі вязнямі. Мы гэта абсуждалі публічна, і кожны з тых, хто там быў, можа распавесці пра тое, аб чым мы дамаўляліся. Дамаўляліся мы пра тое, што зараз ідзе перамовы з амерыканскім бокам наконт вызвалення нашых таварышаў, якія засталіся там. Мы дакладна ведалі, як працуе гэта ўсё ў адміністрацыі устаноў і іншых супрацоўнікаў, што яны будуць дакладна глядзець першыя вось словы, якія будуць сказаныя, і што кожнае неасцярожнае слова можа вельмі істотна паўплываць на лёс іншых людзей. І ў такой сітуацыі мы разумелі, што мы, па-першае, не вельмі адэкватныя, па-другое, мы можам знішчыць нейкія дамоўленасці. І таму варта, па-першае, ісці на прэс-канферэнцыю тым, якія найлепш падрыхтаваны да прэс-канферэнцыі, а па-другое, лепш не кранаць нейкіх балючых пытанняў, па іх можна выказацца пазней, калі не будзе вось такой увагі, калі будзе больш добры псіхічны стан і больш інфармацыйнае поле запоўніцца. Вось, і гэта ўсё мы прагаварылі разам. У тым ліку тэма магчымых катаванняў, у тым ліку тэма санкцый, тэма вайны. То бок у кожнага можа быць меркаванне на гэты конт, але не зараз, хаця б праз некалькі дзён, калі крыху стане ўсё больш ясна. Я асабіста мог быць на гэтай прэс-канферэнцыі, і нават усё было падрыхтавана, але мы падумалі, ну і я сам сказаў, што я быў у зале, дарэчы, што там з былога штаба атрымліваецца і Віктар, і Маша, і я яшчэ дадатак, зашмат. Ось яшчэ там быў Лась Латковіш, Александр Федута. Калі у трох сядзелі зусім неяк не збалансавана. Таму я просто сказал, давайте гэта будзе дрэнна выглядаць, давайте я просто вось тут пасяджу і пачакаю. І зараз усе кажуць, які ты малайчына. Я кажу, што я не малайчына, я сядзеў у зале, і калі б я быў на сцэне, я таксама бы прытрымліваўся тых дамоўленасцей, якія былі разам з усімі вязнямі зроблены. Гэта не значыць, што пасля нельга сказаць тое, што думаеш. Гэта просто значыць, што ў той момант вось так было зроблена. Можа, мусілі мы па-іншаму зрабіць, але мы так дамовіліся. А цябе здзівіла рэакцыя на гэту прэс-канферэнцыю? Найперш мне здзівіла тыя пытанне, што яны задаваліся тройчы. Я б не вытрываў асабіста, кажучы, хутчэй за ўсё я адказаў бы на пытанне па сутнасці. Але гэтае пытанне задавалі нашы беларускія журналісты, і толькі там апошні уже дабіваючы стрэл там быў ад украінскага блогера. Гэта мне дагэтуль падаецца чымсьці, што я не магу зразумець, навошта гэта было рабіць. Калі яны бачаць гэтую сітуацыю, калі яны бачаць, што унікаюць адказу не так ці не, і вось гэта колупаць гэтую ранку, навошта трэба рабіць, я не ведаю. Мне здаецца, што тут уже все высветлілі, все уже сказалі сваю пазіцыю, все выразна, все добра артыкулявана. Было і было. Давайте забудземся уже нарэшце пра гэтую прэс-канферэнцыю. Мне столькі раз давялося ўжо тлумачыць гэта, нібыта там штосьці ёсць што тлумачыць. Всем цікава, чый Крым? Чый Крым, уже ўсе расказалі, чый Крым, і гэта не пытанне меркавання, чый Крым. Гэта пытанне таго, што запісана ў міжнародных дакументах. Вось Савецкі Саюз супыніў сваё існаванне, ёсць міжнародныя дамоўленасці, ёсць межы вызначаныя, там напісана, чым Крым, што Крым украінскі. Прынамсі, з пункту гледжання міжнароднага права, Крым украінскі. Тое, што адбывалася потым з Крымам, гэта ўжо вы ведаеце всю гэтую гісторыю, і гэта ўжо не пытанне міжнароднага права, гэта ўжо пытанне, якія нейкім чынам гэта міжнароднае права хочуць як
модуляваць. Звычайным ранкам, звыклым месцы людзі бачылі цуд на нямізе ў Менску. Уявіце, што вы на траецкім прадмесце, паглядзіце на поўдзень. Вы ўбачыце ветразь, паміж махамі шэрымі, ці вы бачыце ветразь. А калі не бачыце нас словам, не паверце, гучыць. Тая рэакцыя пасля таго, як Маша вярнулася ў публічную прастору, цябе здзівіла? Я ведаў Машу, калі я для Закамерона пісаў апавяданне Маша, і гэта дакументалістыка, то бок сапраўды быў снег, сапраўды мы выйшлі з камеры, сапраўды мы ляпілі гэтага снегавіка, сапраўды яго звалі Маша, і сапраўды яго нас прымушалі разбурыць, мы хацелі яго схаваць, а потым вось спусціўся хтосьці з кантралёраў і відавочна яго разбурыў, але мы нават адзін перад адным зрабілі выгляд, што ўсё нармалёва і што ніхто нічога не чуў. Вось, але гэта літаратура, хаця і дакументалістыка, а вось зараз я бачу нібыта як прароцтва, якое збылося, бо вось гэтае захапленне Машай, натуральнае захапленне, зразумелае захапленне, як яно імгненна ператвараецца ў нейкія хвалі хейта, не з боку ўсіх, але з боку вельмі актыўных нейкіх людзей. Гэта нібыта хтосьці взяў і перакрэсліў канчатак гэтай гісторыі, і там не кантралёр б'е ў жывот гэтага снегавіка, а вось людзі, проста тыя самыя людзі, якія ляпілі, якія рабілі гэта вялікае пунцовае сэрца, якія хацелі, каб гэтая Маша жыла, каб яна была ў бяспецы. І вось зараз штосьці змянілася ў іх настроі, ў іх чаканнях. Не ў Машы, бо Маша нічога не змянілася. І яны пачынаюць вось гэта рабіць. Вось гэта для мяне сапраўды дзіўна. І мне падаецца, што гэта як заўсёды, што проста на паверхні найбольш актыўна выказваюцца тыя пасіянары, і чамусьці яны апынуліся тыя, хто з негатыўным пунктам гледжання. Я асабіста таксама ў гэтай фэйсбучнай бойкі не лез, бо я ведаю, што гэта толькі пацешыць троляў, калі туды зладзяць каментарамі. Хацелася? Так, хацелася, але я стрымліваюся заўсёды такія моманты, бо зноў-такі, як мы казалі, што спрэчка не вартая таго, каб туды лезці, варта даводзіць сваю пазіцыю і на гэтым спыніцца. А тут было ўсё відавочна і так, на мой погляд, все было відавочна. Хто разбіраецца, той разбярэцца, а хто мае сваё меркаванне, незалежна ад таго, што зробіць там, напрыклад, гэтая Маша будзе казаць, гэта дрэнна, альбо будзе казаць, гэта добра. Але ўвогуле вось гэтая вось рэакцыя мяне вельмі, не тое, што здзівіла не тое слово, расчаравала, пэўна. Чаму ўсё гэта так спрацавала? Таму што шмат хто нарысаваў сабе гераічны вобраз Машы, якая парвала гераічна паспарт, і вось тут людзі чакаюць, што Марыя Калеснікова выйшла з турмы, і вось яна скажа, што Лукашенко не вельмі добры чалавек, а замест гэтага на вось гэтай першай прэс-канферэнцыі, пра якую мы казалі ўжо, яна нібыта 3 разы кажа, там, дзякую Александру Григорьевичу. І мне здаецца, вось гэта не змэчылася ў большай часткі людзей. На твой погляд, трэба было дзякаваць Александру Григорьевичу, ці не трэба было? Выйшлі людзі на свабоду, так? На свабоду людзі могуць выйсці, толькі адзін чалавек можа гэта зрабіць. І Маша сказала яму дзякуй за гэта, каб заахвоціць таксама вызваляць людзей. Бо ёсць такое вядомае выказванне. Калі ты зрабіў памылку і не выпраўляеш гэтую памылку, то ты робіш яшчэ адну памылку. То бок, гэта не значыць, што калі вызваляюцца людзі, то першая памылка яна неяк заціраецца. Што дзякуй за тое, што пасадзіў турму. Але за выпраўленне гэтай памылкі варта сказаць дзякуй каму заўгодна, таму што інакш мы павінны таксама вярнуцца ў турму. Калі вось мы такія, што мы не прымаем ніякай літасці, што мы не прымаем ніякіх вось такіх рэчаў, да, то вось тое, што зараз кажуць, гэтыя наратывы
якія абрушваюцца на Машу, ну, мне здаецца, што тады сумленныя вызваленыя людзі, калі гэта ўсё праўда, калі так сапраўды лічыць беларускае грамадства, што ніякіх перамоў, там ніякіх вызваленняў не аддаваць ні кроплі нічога, ну тады мы павінны стаць і пайсці ў бок Беларусі і здацца. Што датычыцца таго, чаму варта ці не варта казаць дзякую, мы былі ситуации, все вызволенные, были ситуации в тех местах, где мы не выбираем, с кем мы коммуникуем. И звычайно, каб про штосьці дамовіцца, нам трэба было размаўляць з людзьмі, з якімі, можа бы, мы не захацелі размаўляць у звычайным жыцці. Але там маглі быць і злачынцы нейкія, маглі быць і прадстаўнікі адміністрацыі. Толькі яны маглі даць штосьці, што было патрэбна для жыцця там у тым месцы. Да? Нават нейкія дробязі. Гэта заўсёды ўзнікае, гэта побытавае пытанне. Ніколі, я ўпэўнены, і ў Машы, і ніколі ў мяне не было такога, каб нейкіх такіх дамоўленасцях мы ахвяравалі сваю годнасць ці нейкія свае прынцыпы. То бок мы размаўляем з усімі людзьмі, але гэта не значыць, што мы здаем нейкія пазіцыі ў гэтых размовах. Вось. І гэта дарослае стаўленне да сітуацыі, да рэальнасці. Калі мы жывем у сусвеце рэальным, калі нам трэба дамагацца нечага, таго, што мы хочам дамагчыся, хаця бы маленькімі крокамі набліжацца да таго, каб людзі былі вызвалены, для таго, каб тыя, хто сядзяць у турмах, зараз атрымалі магчымасць крыху больш павольна дыхаць, то ім там унутры трэба пра гэта размаўляць з тымі, хто ім перашкоджвае. Нам трэба размаўляць таксама, каб ім стало лёгка. Калі для таго, каб вызвалялі людзей, трэба толькі сказаць дзякуй, праявіць нейкую ветлівасць, пацешыць нейкае там адчуванне уласнае вось у той асобы, так ё-маё, няўжо гэта таго не варта? Уяўляеце, калі б яно спрацавала вось адразу, да, і была б заява. Сказалі дзякую, трэба было раней сказаць дзякую, я б адразу. Гэта ж мы не ведаем, як працуе механізмы прыняцця рашэнняў. І вельмі нярэдка гэта ірацыянальныя механізмы. Таму я шчыра ўдзячны Машы, што яна не пабаялася казаць тое, што яна казала. І ўдзячны за тое, што яна вось на гэты рынак меркавання выклала сваё меркаванне, якое там зараз ёсць. А ўжо будзе яно выкарыстоўвацца ці не будзе, гэта залежыць ад тых людзей, якія сапраўды вядуць пэўныя перамовы і аб нейчым дамаўляюцца. Гэта ж не мы з вамі зараз робім. І яшчэ адна вось прэтэнзія, якая была да яе, на мой погляд, то её выказванне пра тое, што мы не збіраліся свергаць дыктатара і вось мяняць рэжым. На твой погляд, у чым была кампанія вось Бабарыкі пасля таго, як яго зачынілі, аб'яднанага штаба, пасля таго, як усё здарылася? Чаго дабіваўся аб'яднаны штаб у 20-м? Тое, што рабіў штаб, было неаднаразова агучана і пісьмова, і усна. Ва ўсіх выказваннях мы адразу казалі, што вось у нас кропка А, кропка Б, мы пойдзем, выкарыстоўваючы ўсе метады, каб дасягнуць кропкі Б і пры гэтым, каб не было парушэнняў законаў, будзем выкарыстоўваць любыя легальныя сродкі. Ось. І ніхто ніколі з штабу не казаў, што ў нас ёсць мэты тыя, якія дальше за якія мы з Машай пасядзелі. Да? То бок нас абвінавачвалі ў змове з мэтай захопу ўлады. З гэтага пункту гледжання дагэтуль вісяць мае пасты ў Фейсбуку, там все напісана. І я дагэтуль магу тое самае казаць. Ці разумелі, ці не разумелі, ці было ўяўленне, ці было ўяўленне. Шекспір пісаў, што мір тэатр, усе акторы. Тут таксама у 20-м годзе было вельмі шмат актораў. Хтосьці быў бачны на сцэне, хтосьці быў не бачны на сцэне. І у кожнага актора, калі мы кажам пра тэатр, ёсць свая роля.
Нельга адначасова быць, напрыклад, там і Гамлетам, і адначасова быць і Гільденстерном, і Розенкрэнцам, і Гертрудай, і ўсімі астатнімі. Да? То бок ты мусіш выбраць сваю ролю і граць яе як належыць. Бо інакш гэта будзе фарс, інакш гэта будзе штосьці непадобнае на сапраўдны твор. Мы казалі, што мы ведаем, як рабіць па законе. Мы рабілі ўсё па законе. З пункту гледжання матэматычнай, вось як матэматыкі даказваюць тэарэмы у геаметрыі, напрыклад, там пачынаецца з таго. Ну, вось уявім, што вось так. І тады мы пачынаем спрабаваць раз, два, тры, тут не, тут не, тут не, тут не, тут не. Мы атрымліваем адмову па ўсіх сваіх варыянтах, па ўсіх сваіх ідэях, якія мы спачатку, прэзумпцыі, якія мы зрабілі, і кажам, ну ўсё, вось метадам ад адваротнага мы давялі, што не атрымалася. Мне здаецца, вось гэта мы менавіта і зрабілі. То бок зараз ёсць задакументаваны на вялікай колькасці лічбаў, на вялікай колькасці элементаў пацверджаны кейс, што не атрымалася ніводнага прававога сродка выкарыстаць цягам усёй кампаніі, пачынаючы з траўня і сканчваючы жнівнем. То бок у нас былі адмовы па ўсім напрамкам. Нам нават з тым, што пайсці ў суд, таксама была адмова. Вось, гэтую тэарэму мы давялі. Тое, што мы зможам давесці нейкія іншыя тэарэмы там, і нейкія іншыя матэматычныя формулы вывесці, мы ніколі не маглі абяцаць, бо, шчыра кажучы, вось я, уласна, я не ведаю, як гэта рабіць. Я ведаю, я вось праўнік, я за гэта адказваю, я зрабіў усё, што мог тады. Што нам яшчэ было трэба зрабіць? Ну, я дагэтуль не ведаю адказу на гэтае пытанне, і ніхто мне пакуль што, нават ты, у каго былі нейкія ідэі, не смог адказаць на яго, ну, упэўнена і так, каб пасля нейкіх перапытанняў не змяніць свой пункт гледжання. Таму мне здаецца, што ну, калі кожны зробіць все, што ён можа на сваёй пазіцыі, то павінна штосьці атрымацца. Чаго хочуць беларусы? Ян Купала адказаў, і беларусы хочуць з людзьмі звацца. То бок, калі імкненне людзьмі звацца будзе у кожнага ў душы настолькі важкім, што яно пераважыць усе вось гэтыя страхі, якія ёсць, то тады і вынік будзе іншы. І я не кажу зараз пра нейкіх там дзеянняў, там супер нейкіх дзеянняў, калі там трэба рабіць гераічную ўчынку. Не, дробныя крокі, але усе. Мы пра гэта казалі ў 20-м. І мне меркаванне не змянілася, што толькі гэта на штосьці можа ўплываць. Калі не выконваецца грамадзянская дамова, гэта абражае гонар, гэта абражае ось гэтае грамадства і выклікае абурэнне. І калі такое абурэнне ёсць, то там ужо не да таго, каб лічыць, о, ці, можа быць, не будзе прэміі за квартал. Ну, што такое, а можа быць, там з крэдытам будуць нейкія праблемы. То бок мы, ну, гэта непараўнальныя зноў такі рэчы. Але гэта немагчыма словамі растлумачыць, оно павінна знутры ісці. Кагосьці ідзе, у кагосьці не ідзе. Зараз складанне з гэтым усім, бо ты, у каго ішло, ўжо прайшлі свае колы, і ў іх ўжо таксама ёсць расчараванне, і гэта расчараванне ў лепшым выпадку перайшло проста ў маўчанне ці нейкія дзеянні. Ну, проста яны зараз апранаюць на сабе гэтую кіслародную маску, бо цяжка жыць. Дзе прыгажосць якая? Вось я табе і кажу, мы якраз пра такія рэчы размаўляем, і як прыгожа. Ну, каментары потым пачытаеш. Ты што ты да гэтых каментароў? Я ўпэўнены, Я ўжо ведаю. будзе Ну, топ. конечно, все будзе добра. Напрыканцы. А зараз што, не пры канец? Зараз яшчэ нават не пачатак. Не складваецца ўражанне, што калі вось людзі у зняволенні, то іх так крыху міфалагізуюць. То есть яны такія становяцца нібыта волаты. Першая хваля такога непаразумення там Машы, Віктора Дмітрыевича у тым, што людзі прыдумалі сабе нейкую карцінку, а яна нібыта не такая, як ёсць. Рытарычнае пытанне, відавочна, што гэта так. І я нават там вершах напісаў адразу пасля вызвалення, яшчэ да таго, як пачаліся гэты негатыў. Мне адна сяброўка англамоўная прыслала верш на англійскай мове, што вось ты такі герой,
А я адказаў такім разважаннем таксама на ангельскай мове, там не памятаю колькі радкоў, але сэнс быў такі, што героі яны добрыя, калі на адлегласці. Калі ж герой ужо з'яўляецца тут наўпрост, то гэта вельмі нязручна. То бок гэта можа выклікаць пэўныя праблемы. І таму я не лічу, што штосьці дрэннае ёсць у тым, што міфалогізацыя адбываецца тых людзей, якія знаходзяцца зняволены, бо я ведаю, што ёсць сапраўды людзі зняволены, якія рабілі і робяць, на жаль, дагэтуль вельмі моцныя ўразлівыя вещы, якія з'яўляюцца сапраўднымі героямі. Але калі чалавек выходзіць і не апраўдвае нейкія чаканні, і з-за гэта яго пачынаюць крытыкаваць не за того, што ён змяніўся, бо ён такі самы, як і быў раней, а за таго, што ты яго ўжо ўяўляеш іншым, і за гэта крытыкуеш, што ён не падобны сам на таго, якім ты яго ўяўляў. Вось у гэтым, відавочна, праблема ёсць. Маша, напрыклад, Калеснікова для мяне герой. Ну, то бок, яна спраўдзіла сваімі ўчынкамі, што гераічны ўчынак яна зрабіла, гэта бясспрэчна для мяне. Ну, калі казаць з нашых сучаснікаў, Мікола Сладкевіч таксама герой, ён таксама здзейсніў учынак. Гэтыя учынкі былі здзейснены ў розных абставінах, але яны паставілі сваё жыццё, сваю свабоду, усё, што было, вось на тое, каб зрабіць тую справу, якія лічылі вартай таго, щоб яе зрабіць. У гэтым сэнсе яны героі, то бок яны не вагаліся. Давай трэцяга, я люблю лічбу 3. Ну, а трэці ты. Бо ты робіш добрую справу, ты здымаеш відосікі, в гэтым таксама ёсць штосьці. Гэта мы выражу. У гэтым таксама ёсць штосьці гераічна. Я кожны дзень хожу не працу. Гэта, канешне, не подзвіг, але штосьці гераічнае ў гэтым ёсць. Я памятаю гэтую фразу. Были у тебя такие думки, что, пойду в великую политику? Не было у меня таких думок. Мне не пройшоў гэты перыяд. В смысле не прошел? Ну, не было думок. Не было думок. Я меў на увазе, што у мяне я апынуўся вось у гэтым, мяне завіравала ў 20-м годзе, я быў юрыстам, потым хобана, і я нейкі грамадскі дзеяч. Яно просто так здарылася. У якім стане табе больш комфортно? У юрыдычным ці ў грамадскім дзеячы? Ну, юрыдычным прасцей, бо задаюць пытанні, на якіх ёсць дакладны адказ, які магу абгрунтаваць. А вось у гэтым стане невядома. Пытаешся ты такія рэчы, якія ўвогуле ніхто не ведае, а ты хочаш, каб я табе адказаў. І кажаш, калі ўнікнеш адказу, то будзе там нейкая не вельмі добра, штосьці адбудзецца. Я хачу табе на асацыяцыі пагуляць у невялічкую гульню. Я табе прапаную у 3 словах ахарактарызаваць самых выбітных людзей, якія паўдзельнічалі ў 2020 годзе. Давай спачатку Віктор Бабарыка. Ён усё пачаў. Марыя Калеснікова. Яна моя падзельніца. Клас. Я з яе гатовую віветку і куды заўгодна. Яна ж моя падзельніца, ты ведаеш, гэта назаўжды. Слухай, а ты зараз у камандзе Бабарыкі і Калеснікавай ці не? Я зараз, я ўвогуле ў камандных гульнях не вельмі, ну, я ж марафонец там, айронменец, яны так паасобку бегаюць. Ведаеш, як гэтаму, у фільме «Кінзадза», гэта здарылася яшчэ у 20-м годзе, там вось скрыпач не патрэбны, так вось праўнік не патрэбны. На гэтым этапе праўнік не патрэбны ўжо быў тады. І зараз я сябе шукаю, яны сябе шукаюць. Паехалі далей. Вераніка Цыпкала. Вельмі добры юрыст. Валер Цыпкала. Знаўца розных тэхналогій. Сцепан Пуціла. Нябачны мне чалавек. Роман Пратасевіч. Славуты нашчадак Штырліца. Сергей Тихановскі. Сімбаль Святланы Ціхановскай. Святлана Тихановская. Вельмі яе паважаю. Ну, хай будуць такія 3 словы. І давай яшчэ Алеся Беляцкага. Гонар і годнасць. Светлана Алексеевич. Мудрасць і глыбіня. Беларусы увогуле. Не лепшыя ў свеце. І Максим Знак. Гэта вось я. 1 снежня 23 года тебя отправили у рэжым інкамунікада. На мазгах, як гэта адбілася ў цябе? 1 снежня я зайшоў на памяшканне камернага тыпу, ПКТ.
На 3 месяцы, як мне тады здавалася, што цалкам нармалёва, ну то бок гэта можна вытрываць. У меня была ідэя, якраз сеў, пачаў пісаць кніжку, таму у меня першы месяц ввогуле незаўважна праляцеў. Потым кароткі адпачынак у Шыза на Новы год, ну каб пуцёвачку мне падагналі па знаёмству. Потым я дасядзеў гэтыя 3 месяцы, а потым был працяг. Дык вось рэжымам камунікада мне ніколі не прызналіся, што ёсць нейкія абмежаванні ў лістах. З афіцыйнага боку пазіцыя такая: ну мы ж не вінаватыя, што вам ніхто не піша. А калі вы пішаце, то вядома, мы аддаем на пошту. Калі на пошце губляецца, то гэта ўжо не наша справа. У мяне забіралі лісты кожны раз. Ну там пад дзвер трэба было прасоўваць, і цэнзар іх забіраў. Але штосьці там адбывалася, яны не даходзілі. І зразумеў я гэта толькі ўжо напрыканцы лютага. Апошні ліст, які атрымаў, быў ад 6 лютага. Потым лістоў не было. Я спачатку думаў, што можа затрымліваць, можа некаторыя будуць прапускаць. Спрабаваў там рознымі варыянтамі нейкак дагрухацца, пра штосьці паразмаўляць, штосьці зразумець. Адчуванне тое, што гэта ўжо ўсё, і так яно і будзе, прыйшло, пэўна, дзесьці ў траўні. У меня тады яшчэ скончылася і магчымасць набываць штосьці на таварцы, то бок я як чалавек датычны, магчыма датычны да тэрарыстычнай дзейнасці, прынамсі ў спіс дададзены такі. Не могуць жа тэрарысты набываць сабе, напрыклад, туалетную паперу. Вось з гэтага моманту стала ўжо зразумела, што не будзе ні лістоў, не будзе ні магчымасці чагосьці набыць, і вось будзе як ёсць. Будзе гэты бетон, будзе гэтая каморка, і тады сапраўды быў пэўны час, мне быў патрэбны, каб гэта ўсё прадумаць, размеркаваць і прыняць як дадзенасць, што вось такія ўмовы, далей мы працуем з гэтым. Яно ж заўсёды так наступае. Калі забралі в Наваладарку, там таксама спачатку падавалася, што штосьці інакш мусіць быць, а потым звыклі ўсе. Ты ж ведаеш гэты анекдот пра беларуса, які садзіцца на стул, дзе цвік убіты. Гэта наша нацыянальная суперздольнасць. Нічога не ходзіць ні туды, ні сюды? Што рабіць? Выбіла цябе, ці ты як ты з гэтым справіўся? Па-першае, я не супыняў пісання лістоў, я лісты працягваў пісаць і пісаў да самага сканчэння майго быцця там у гэтым камеры. Я пісаў лісты, складываў іх тэшку, я адпраўляў раз на месяц там, ці на 2 месяцы тэставы нейкі ліст, каб разумець, што нічога не памянялася. А так, усё цікавае, што я чытаў, я працягваў размаўляць і з бацькам, і з жонкай, і з сынам, і з сястрой. Тут нічога не змянілася. І тэрапеўтычны эфект ад напісання лістоў ён застаўся. Вядома, я не мог ведаць, што іх адбываюцца, але я прыдумляў за іх. І я прыдумляў толькі добрыя рэчы, таму што калі ўжо пісаць ад іх імя ліст, яны ж будуць мне пра добрае штосьці казаць. І я прыдумляў там нейкія поспехі, напрыклад, Алеся, і потым пісаў яму ў лісце, што я ганаруся тым, які, без падрабязнасці за што, бо гэта былі мае прадумкі, але тое, што ім ганаруся, гэта была святая праўда. У нас таксама ёсць беларусаў талент, і гэта вельмі добра выкарыстоўваць сродкі масавай дэзінфармацыі, знайсці у каго горш штосьці адбываецца вось проста і зараз. На гэтым пабудаваны ўсе навіны. А вось там вось так дрэнна, а вось там вось так дрэнна. Калі ты пачытаеш сусветныя скарбы літаратуры, ты знойдзеш мноства прыкладаў людзей, якія сядзелі, напрыклад, і вязніцы таксама, якім было значна горш, чым мне. Вось іх гэта таксама крыху супакойвае. І у меня такая менавіта за 2 дні да вызвалення, ці за дзень нават да вызвалення, за дзень, да мяне завялі новага суседа. Я такі паглядзеў, думаю, ўсё, нашыцца святкую Новы год, бо ў меня ўжо ўсё скончылася. І я казаў, што ў мяне ўсё скончылася, тут заходзіць чалавек, я думаю, ўсё, яны вырашылі, што вось ён моя крыніца розных неабходных рэчаў, будзем святкаваць Новы год разам. Ведаеш, гэта стандартная там прывет-прывет, там як завуць, далей які артыкул, далей калі вызваляешся, тое, што трэба для знаёмства. Ён сказаў свой, 28 год, запытваю цябе колькі. Тут такая сітуацыя, альбо 30-м, альбо заўтра. Такі, як заўтра? Я кажу, я не ведаю, магчыма, я спадзяюся, што будзе заўтра, а калі не, то 30-м, можа паслязаўтра, а калі ўжо зусім не, то можа ў 30-м. Ён пасмяяўся, потым яшчэ увечары, калі ложкі адкідалі, ён кажа, што заўтра выходзіш? Я кажу, выхожу заўтра, чаму не, калі атрымаецца, будзе файна. Вось мы кладземся спаць, у 2:45 ночы нас падымаюць, заходзяць быццам усе, хто там быў, усе гэтыя людзі з адміністрацыі, афіцэры, там, кантралёры.
Заходзяць яны согласно рэгламенту, у них дружкі павешаны на пляшы, бо ну, мы ж небяспечныя, мы ў ПКТ знаходзімся, там трэба асаблівую меру кантроля. Мы, як адчыняецца дзвер, мы павінны стаць там вось як такія перакрэсленыя птушкі, прыбітыя да сцяны у адмысловую пазіцыю. Калі яны зашлі разам, запоўнілі сабой усю гэтую камеру, я яшчэ паспеў паглядзець на гэтага свайго нового суседа і пабачыць яго позірк. У позіркі было такое вось жах, і думаю, божачкі, зараз вось яго тут, і мяне з ім таксама. Чаго мяне сюды пасадзілі? Ён ужо ведаў, што ў мяне там ёсць пэўная палітычная гісторыя, і відавочна было, што ён вельмі моцна перажываў то, што ён апынуўся такім становішчам, дзе яго зараз не могуць не тронуць. І яму кажуць: так, вы зараз спакойненька, ціхенька кладзіцеся спаць. Ну, ведаеш, ён спакойненька, ціхенька лёг, але не спаў. А мне кажуць: а ты ўжо збірайся. Я пачынаю там збірацца, уже разумела, што гэта ўсё з рэчамі і з усім. І ён гэта разумее, і я таксама лаўлю яго позірк, і гэтым позірком вельмі складана сказаць, што пачуццё такое: ну ты і навалаш. Што ж ты са мной робіш? Толькі што чалавек выходзіў у 28, я ў 30. Ну гэта важна, на 2 гады раней. І тут вось такое вось гэты жарцік пра заўтра раптоўна стаў праўдай. Ну, гэта псіхалагічная траўма. Я спадзяюся, што ўсё будзе добра, але вось атрымалася так. Офігеть. Мені здається, що у тебе сапраўды нейкая кіношная гэтая гісторыя. Блин, У нас усіх кіношная ну, гісторыя. бо гэта сапраўды капец. Калі адбылася знакамітая сустрэча у СИЗА КДБ, твои адвокаты сказали, что это не были переговоры, это было изложение мнений. Что касается Максима, то он изложил свое мнение по правовым вопросам, которого он всегда придерживался. Какой-то большой комментарий о мероприятии был бы возможен со стороны Максима, если бы он находился на свободе, а не в заключении. Ты сейчас на свободе, и я хочу тебе задать это питание. Что ты абмяркоўваў з Александром Лукашенко? Мы дамовіліся ў пачатку нашай размовы, што размова будзе канструктыўнай і што мы не будзем змест гэтай размовы выносіць звонку на паблік. То есть вы з Лукашенком дамовіліся? Ну да, так, гэта была не як умова, а як дадзенасць пры правядзенні. Вось тое, што зараз я ведаю, там з'явіліся пэўныя часткі гэтай размовы ў пабліке, не адмяняе таго, што асабіста я абяцаў. Да? Калі захочуць паказаць тое, што я казаў, гэта, я думаю, застанецца заўсёды ў архівах, і калісьці можна будзе паглядзець гэтую размову цалкам, менавіта цалкам, таму што з кантэкста вырваная фраза можа прагучаць дзіўна, і я маю на ўвазе тое, што публікавалі па БТ, не пры сябе, а пра тое, што публікавалі на БТ, бо яна была таксама не ў пэўным кантэксце. Ты маеш на ўвазе Ціхановскага? Ну так. І Колі, так? Ну, ось так, бо было тое, што было перад ёй, было тое, што пасля ёй было. Але гэта не так істотна. Істотна тое, што большую частку часу гэта былі, ну, гэта дакладна былі не перамовы, гэта была, як сказалі, пазіцыю сваю, і большую частку часа мы слухалі тую пазіцыю, якую вельмі добра усе ведаюць, ці тыя, хто глядзіць, напрыклад, беларускае тэлебачанне. То бок, калі хочаце даведацца што, паглядзіце беларускае тэлебачанне, там все сказано. Адзін з удзельнікаў той гісторыі казаў, што ты прапанаваў сказаць: блин, хлопцы і дзяўчаты, рэпрэсію ўжо на такім узроўні, было шмат людзей, можа ёсць сэнс узяць і адпусціць нас, каб не эскаліраваць канфлікт. Наколькі вось гэтае выказванне плюс-мінус супадае з тым, што ты тады казаў? Не заставіш расказваць змест заставляю. беседы, але тую пазіцыю, якую ты зараз агучваеш, яна не зусім супадае з маім унутраным пачуццём. То бок, калі я кажу, што трэба адпускаць палітвязні, я кажу звычайна пра ўсіх, а не пра сябе асабіста. І гэта дастаткова такія пазіцыя моцная. Сапраўды, што магло прагучаць, не ад мяне здаецца, але што магло прагучаць, гэта тое, што перамовы, ну і нейкія там сталы, магчыма, калі мы, ну, хаця б знаходзімся у пэўным, ну, не зэкаў прывязлі ў аўтазакі там тварам у гэты кілім, які ляжыць у джылі, а нейкім іншым чынам. Такая думка, пэўна, гучала, ну, яна відавочная для ўсіх. Але каб вызваліце нас, мы будзем штосьці рабіць, не, такого, ну, я, прынамсі, не магу уявіць, можа, у стрэсе якім, але не, я меў на ўвазе, што ўвогуле
Усіх вызваліць? Не, то, што ўсіх вызваліць, гэта дакладна магло прагучаць, і гэта казалі і до, і пасля. І я і зараз кажу, вызваліце ўсіх. Трэба ўсіх вызваляць. Я так і разумею, ты ўпершыню сустракаўся з Лукашэнкам. І якія у цябе засталіся адчуванні ад гэтай сустрэчы? Слухай, ну мне было расчараванне, бо я спадзяваўся ўсё ж такі на нейкі канструктыў. Я зразумеў, што не, мы не з'яўляемся зараз зноў-такі з пункту гледжання яго, мы не з'яўляемся людзьмі, з якімі можна размаўляць. Мы з'яўляемся людзьмі, перад якімі можна сказаць прамову. Невядома для каго, для чаго, гэта там розныя версіі могуць быць, але то, што гэтага нічога не атрымаецца, было зразумела ўжо з самага пачатку, бо тон быў зададзены такі, з якога было гэта відавочна. Але мы спрабавалі. Тое, што вас у баню хаця б свазілі, гэта топ ці не? Не, гэта не топ. На мой погляд, своеасаблівы здзек. Проста пасля размовы, замест таго, каб вярнуць мяне ў тульную камеру на валадарцы, мяне завялі ў амерыканку, без усялякіх рэчаў, без всякіх тлумачэнняў. Сказалі, все, ты зараз тут. Я кажу, колькі, кады, што, мне рэчы трэба, там, зубную там, шотку, далі пакетик, вось табе. На наступны дзень таксама без всякіх тлумачэнняў на этап, і толькі потым уже, калі ўсадзілі нас у гэты аўтобусікі, сказалі, вы едзеце в лазню. Але, разумееш, да гэтага ўсяго часу выглядала гэта неяк, так, дзіўна. Ўсё гэта было адстаўлена, представляеш, як вельмі небяспечныя людзі ідуць у лазню, якая знаходіцца дзесьці там у лесным масіве. Як ты бы абставіў гэта мерапрыемства там, з пункту гледжання мер бяспекі? Ну, гэта была вельмі дзіўная лазня, скажу я тебе так. Ну, мне здаецца, там было охраны на вас просто там было на ўсё, кожным месцы. Там было некалькі колаў, там былі, то бок, такое Можаш даць дэтальку, каб зразумець, вось, што выходзіць, гэта сапраўды здзек? Вось ты, гэта не... Не, не здзек? Слухай, Арыштанты, да? Калі вы штосьці дала ім жыццё, слава Богу, вось далі нам лазню, там штосьці можна было паесці, памыцца, ўжо слава Богу. Але уяві, што ты нармалёвы чалавек, не арыштант, вось ты выходзіш з лазні, выходзіш на ганак, перад табой лес, і ў гэтым лесе коламі стаяць чорныя людзі са зброяй, якія цябе ахоўваюць. Уяві, што ты ўвогуле едзеш нейкі лес з людзьмі са зброяй, калі ты яшчэ не ведаеш, што там можа з табой зрабіць. Такое гэта дастаткова дзіўнае адчуванне, можа быць. У мяне зараз на твары там нешта напісана, мне здаецца, што... Мне здаецца, заўсёды аднолькавае напісанае на твары. Просто я такі... Я просто стаю і думаю, гэта не вельмі утульная гісторыя. Гэта апошняя лазня, якой я быў, хаця я ўжо 2 месяцы на волі. Я хутка гэта выпраўлю, але лепшае з таго, што было з пункту гледжання лазні. Мы хадзілі кожны тыдзень у лазню, быццам бы ў лазню, але гэта ж быў проста душ. Перамовы. Зараз вось у нас у дэмакратычным коле ідуць людзі, хто за перамовы, трэба дамаўляцца з рэжымам. Ты як лічыш, ці магчыма зараз там нешта дамаўляцца, нешта рабіць, ці не? Перамовы заўсёды магчымы, і перамовамі заўсёды ўсё сканчваецца. Пры любым варыянце развіцця падзей сканчваецца ўсё перамовамі альбо капітуляцыяй. А што датычыцца таго, што я лічу, ці што ты лічыш на гэты конт, ці што яшчэ хтось лічыць на гэта не мае ніякага значэння. Для перамоў важна, што думае на гэты конт тыя, хто будуць весці перамовы. Таму мне смешна глядзець за парадамі, што там рабіць, напрыклад, Еўразвязу ці Злучаным Штатам Амерыкі. Яны ведаюць, што ім рабіць лепей за нас. Калі мы пачынаем гэта рабіць, гэта такі самы падман. Быццам мы вырашаем, як тая кніжка, як кіраваць сусветам, не прывлякаючы ўвагі санітараў. Мне падаецца, што бессэнсоўна пра гэта размаўляць, калі будзе сітуацыя, калі перамовы магчымы, яны пачнуцца. Але не пачнуць. Зараз такой сітуацыі прынамсі я са свайго пункту гледжання не бачу. Што датычыцца таго, ці магчыма, ці немагчыма, заўсёды магчыма. Я хочу расказаць адну гісторыю з гэтага пункту гледжання. Прыехаў у калонію адзін чалавек. Не на вялікі тэрмін, яму там у калоніі трэба было прабыць 3 месяцы, 4 месяцы, так як летні лагер такі. І праз літаральна там пару тыдняў ён такі задуменны ходзіць, кажа, я все думаю, пісаць памілуху, не пісаць. А потым праз нейкі тэрмін ён прыйшоў, кажа, все, я вырашыў, я напишу, каб яны мяне адпусцілі там праз, все-таки на 2 месяцы раней буду дома. Я яго запытываю, слухай, а чаму яны цябе адпусцяць, калі ты напішаш памілуху?
Он такой, а як? Я ж вырашыў. Ну я ж вырашыў, што варта, ну, што я напишу памілуху. Гэта для мяне было такое рашэнне сур'ёзнае. І яго ў галаве ўвогуле няма такога варыянта, што ён напіша памілуху, а яго не памілуюць. Бо гэта ён для сябе ўсё высветліў, ўсё зрабіў. І мне нагадвае наша сітуацыя таксама, што мы штосьці там сябе думаем, што перамовы, не перамовы, а насамрэч эфект прыкладна такі ж. Вось калі да цябе гатовы прыйсці хтосьці па перамовы, ты можаш думаць, як сябе паводзіць на іх. Калі не гатовы, ну, это можаш толькі марыць пра перамовы. Я не думаю, што варта марыць пра перамовы, трэба рабіць штосьці для таго, каб яны набліжаліся як магчымасць. А зараз проста казаць, ну, добра было б, каб перамаўлялі, трэба гэта, гэта мара, не дзеянне, трэба дзеянне. Я вырашыў цябе прывесці да вось гэтага будынка. Ведаеш, што гэта за будынак? Не. А я табе распавяду. Давай. Менавіта ў гэтым будынку калісьці даўным-даўно Францішак Багушевіч выдаў першы зборнік сваіх твораў «Дудка беларуская». Вау. Вось калі ўсе шукаюць нацыянальную ідэю нейкую, там час ад часу бывае такая, трэба проста адчыніць гэтую дудку беларускую, прачытаць уступу. Там усё напісана. Вось у прадмове да дудкі беларускай там ёсць 3 асноўныя пункты. То бок першае, ён піша, што наша мова не мужыцкая якая, а такая ж добрая, як іспанская, нямецкая, французская і іншыя мовы. І нам варта на ёй рабіць і кніжачкі, і ўсё астатняе, так як робяць іншыя народы. Ну, я так не цытую, але тэкст прыблізна такі. А другі пункт у яго быў, што менавіта самая вядомая цытата, што было шмат народаў такіх, якія яны страцілі мову сваю і зніклі. Як чалавек, які, калі памірае, яго займае мову перад тым, як ён памрэ, вось мы ведаем, што гэта такое. Дык не пакідаеце ж мову беларускай, каб не ўмерла. То бок гэта ідзе такі паралель медычна дакладная, што калі ўжо мову адняло, дык усё, больш нічога не дапаможа. І трэцяя яго думка, ён кажа, дзе Беларусь знаходзіцца. Беларусь знаходзіцца там, дзе ёсць беларуская мова. Ён кажа, вось там зараз так апынулася, што шмат хто з беларусаў тэрытарыяльна знаходзіцца не ў межах Беларусі, але калі пачытаць прадмову да дудкі беларускай, то што не замінае лічыць, што Беларусь там, дзе ты знаходзішся. І таму рабіць ўсё, што трэба для таго, каб гэтая Беларусь квітнела. Мы стаім насупраць месца, дзе была выдадзена дудка беларуская. І мы стаім з чалавекам, які напісаў у зняволенні 19 кніг. 18 ці 22 там уже як лічыць. Я ўжо жартую, што зараз я ўнікальная сітуацыя, я ж напісаў сапраўды шмат кніг, але ніхто апроч мяне не ведае, яны добрыя былі ці дрэнныя. Ну, я лічу, што добрыя, але мне такі меркаванне суб'ектыўнае. Мы зараз можам казаць, што яны былі геніяльныя, пакуль яны не знойдуцца, а яны хутчэй за ўсё не знойдуцца, ну, як там другі том мёртвых душ ці штосьці такое. За маёй спіной месца, дзе выдаваўся Мацей Бурачоў. Да, я на яго хачу глядзець. Тады ты глядзі на яго і натхняйся. Бо я табе прапаную назваць 5 беларускіх кніг, які павінен пачытаць кожны беларус, каб натхніцца і каб зразумець Беларусь. Бо ты прачытаў у зняволенні каля 2000 кніг. Топ-5 кніг беларускіх, я магу толькі аднаго Караткевіча назваць 5 кніг, якіх варта прачытаць кожнаму беларусу. Бо Караткевіч мой любімы пісьменнік. Караткевіча моя любімая гэта «Каласы пад сярпом тваім». На другое месца я паставіў «Христос прызямліўся ў гародні». Бо гэта таксама адна з тых кніг, якімі я захапляюся, яна выдатная. Беларускасць, вось гэта, якую мы шукаем, яна, мне здаецца, у кожным радку Караткевіча, яна натуральна адчуваецца. Ну, прынамсі, у мяне так. Я разумею, што там з пункту гледжання літаратурных нейкіх крытыкаў ці там прафесараў літаратуры можа быць там нейкія заўвагі, але мне гэта ўсё роўна. Я буду чытаць «Каласы» столькі разоў, колькі мне гэтага захочацца, і нават калі я ведаю, што там будзе, і нават магу там згадаць самыя дробныя дэталі. У Караткевіча ўсё вельмі ідэальна, ну ўсё вельмі натхняльна. І беларусы там проста уау, якія крутыя, але романтыка. Да штаба Бабарыкі, да 20-го года усе кажуць, яны на бумазе таксама все класна, ідэі, але яны вельмі романтычныя. На твой погляд, ці магчыма вось думкі і наратывы Караткевіча
унесці ў Беларусь. Ты пытаешься да Караткевіча прыпісаць палітыку нейкую сучасную, і гэта тое, што мне падаецца не вельмі слушным. Прош Караткевіча, калі мы ўжо гаворым пра літаратуру, апроч паэтаў такіх як той же Купала, Богданович, якія натхненне дораць сапраўднае. Ёсць яшчэ аўтары, якія мусім прачытаць, каб вось не толькі рамантызм быў, але і разуменне, як працуе ўсё і ў галовах, як працуе гісторыя, як гэта адбываецца насамрэч, калі адкінуць натхненне рамантыку. І гэта найперш творы Быкова. І я б на першае месца тут паставіў сотнік. Яшчэ ў мяне з любімых твораў Быкова, вядома, гэта і альпійская балада. Вядома, гэта знак бяды. Бадай, што адзінае, што ведалі кантралёры, якія мне казалі, які ты знак? Знак бяды. Я заўсёды запытаюся, а вы чыталі? Я кажу, не, але ведаем. Я кажу, не, я добры знак. Ведаеце, калі адчыніць Быкава і пачытаць, ён таксама піша пра сучаснасць. Бо тыя праблемы ён паказвае людзей у экстрэмальных становішчах, як працуе псіхіка, і ўсе вось гэтыя справы, там ёсць людзі, якія імкнуцца да таго, каб штосьці зрабіць, ёсць людзі, якія імкнуцца да таго, каб зрабіць сябе лепей. Всё гэта ў Быкаве бачна вельмі выразна, і гэта тое, што з-за чаго свет і пакутвае. А ты чытаў жоўты пясочак? Жоўты пясочак гэта, вось я не паспеў назваць, вось гэта таксама адно з тых твораў, які кожны беларус мусіць прачытаць. У жоўтым пясочкі вязуць людзей, якія штосьці зрабілі, штосьці не зрабілі, і іх вязуць на расстрэл, буксуе машына, і гэтых людзей міліцыянты кажуць, все, давайте, выходзьце, дапамагайце. І так атрымалася, што людзі, хтосьці выходзіць, хтосьці не выходзіць, дарэчы, рэцыдзівіст кажа, все, мы ж все равно нас на расстрэл вязуць, што мы будзем нешта рабіць. А людзі выходзяць, робяць, і ім абяцаюць за гэта, што іх закапаюць у больш прыгожых умовах. Гэта таксама пра Беларусь? Дум спіро спера, пакуль жыву, я спадзяюся. І прыклады, як людзі паводзілі сябе ў такіх сітуацыях, мы можам бачыць шмат якіх творах, то бок і не ў творах, і ў жыцці. Мы ж ведаем, як фашысты ладзілі гэтыя расстрэлы. Мы ведаем, што і ў сучаснасці таксама, калі выводзяць у лес, кажуць капай, а не то застрэлім, то людзі могуць капаць. І гэта натуральна, пакуль у чалавека ёсць хоць спадзеў, хоць на секунду, на хвіліну, ён намагаецца штосьці зрабіць. Але ў пэўных выпадках сапраўды слушна рабіць так, як зрабіў рэцыдзівіст. Калі ты ведаеш, што ўсё адно нічога не будзе, то лепей не дапамагаць гэтай плыні. І тут, калі ты вырашаеш ці рабіць штосьці, ці не рабіць, вельмі важна разумець, ці тое, што ты робіш, як яно на агульным стане рэчаў адаб'ецца. Ведаеш, гэта падобна нават да гэтых правілы паводзінаў у турме. Калі ты штосьці робіш, ты дапамагаеш адміністрацыі, калі ты дапамагаеш адміністрацыі, то ты на іх баку, калі ты на іх баку, то ты вораг для тых, хто не дапамагае. Яны ўсё адно выруюць гэтыя яміны. Дапаможам мы ім ці не дапаможам, але лепей не дапамагаць. Я цябе замучыў з Караткевічам, з Быкавым, давай да Алексеевіч. А Алексеевіч таксама глядзіць у псіхалогію, але в адрозненне ад нейкіх абставін, якія ставіць Быкаў сваіх герояў, у Алексеевіч гэтая псіхалогія яшчэ замешана з фактамі. Людзі ўсе розныя. Кожны чалавек член сусвет, як мы ведаем. І вось лепей за ўсё гэтыя сусветы паказвае Святлана Алексеевіч менавіта ва мностве. У Быкава 2-3 персанажы мы можам даведацца, а у Алексеевіч гэта заўсёды калейдаскоп. Вельмі інтэнсіўная, вельмі карысная, не вельмі лёгкая, але гэта тое, што таксама варта чытаць. У першым скліканні координаційної ради була якраз таки Алексеевич. Можеш распавесці пра сваё знаёмства з ёй? Ведаеш, калі ты размаўляеш з чалавекам, якая такая глыбіня думак, то гэта адчуваецца, можа адчувацца ў кожнай фразе. Я вельмі ўдзячны спадарнай Святлане, што яна мне пэўная... Яна чытала маю кніжку, яна давала мне пэўныя парады, я з ёй размаўляў ўжо пасля вызвалення, і гэта для мяне, таксама неверагодная гісторыя. Можаш распавесці, што за парады? Якія парады? Цікава. Асноўная парада пісаць.
Асноўная парада не спыняць гэтую працу, пісаць, і гэта вельмі натхняльная парада. Калі табе кажуць пішы, можа штосьці атрымаецца, гэта адно. А калі пісьменнік з такога ўзроўня кажа пішы, у цябе атрымліваецца, то гэта натхненне. Таму калі ласка, не дэвальвуй гэтую параду, гэтая парада вельмі слушная і вельмі супераўская. А які ў цябе быў самы складаны момант, самы складаны выбар, які трэба было зрабіць? Гэта ўжо калі я сядзеў уже на ПКТ, уже вы там інкамунікады, тут раптоўна з'яўляецца следчы, кажа, я хачу зрабіць запытанне па справе, вось тут вам пісала жанчына лісты, вось вы мне пра гэта адкажуце. І я зразумеў, што пачынаецца ўжо хваля, калі людзей пачынаюць судзіць за тое, што яны проста падтрымлівалі зняволеных у 20-м годзе. Калі яшчэ ніхто, та сама і ў 21-м, калі яшчэ ніхто не асэнсоўваў, куды гэта, да якой ступені можна дайсці гэта. Ну, таму следчаму я сказаў, што не, я з вами не размаўляюсь, не буду не падпісваць. Я нават не буду падпісваць то, што я не буду падпісваць. І гэта было такі цікавы момант, што ну, падпішыш, што размаўляешся, кажу, не, вы, што я не зараблю, вы гэта будете выкарыстоўваць для таго, каб добрых людзей сажаць у турму. Таму я з вами ніякай супрацы рабіць не буду. І вось самы складаны выбар быў пасля гэтага. У меня быў сшытак, якім я трымаў сваю бухгалтэрыю па ліставанні. Такі агульны сшытак, там сплош імёны, адрасы, і пазначана колькі лістоў, таму што у меня был такі прынцып, чалавек мне піша, я абавязкова адказваю, і я ставлю нумар свайго адказу, і нумар саўпадае з нумарам, колькі лістоў мне дайшло. У меня таксама был такі сшытак. І у меня была такая сістэма, я замалёўваў гэтыя клетачкі, одна рысачка, другая, трэцяя, чацвёртая, потым наіскасок, так потым замалёўваў, там атрымлівалася, што ў адным гэтым клетачцы я азначаў дзесятку лістоў. Потым іншая дзесятка. Вось. І гэта вельмі дарагі сшытак, бо там была ўся моя гісторыя ліставання. І вось самы складаны выбор быў тады цяжкі, калі я вырашыў яго знішчыць. Я яго там знішчыў, каб яго больш не было, каб ніхто не змог прачытаць. Вядома, у іх ёсць все гэтыя звесткі, яны і так маюцца. Але калі гэта ў мяне, то я за гэта адчуваў адказнасць і знішчыў. Зараз у мяне, на жаль, няма гэтага сшытачка. Добра, калі хтосьці з гэтых сяброў па ліставанні з'яўляецца, кажа, о, прывітанне, Макс, мы табе пісалі, вось мне там 20 лістов. І так я згадую, а, так ты вось гэты? Так, я вось гэты. Ну, все, супер. On this optimistic note, we go and make this world better. Thank you for your attention. У тебя есть адчуванне, што ты крыху засумаваў, засмучаў па працы ва ўніверы? Вядома, выкладніцкая дзейнасць, мне здаецца, гэта ўвогуле такі занятак, які, калі да яго падыходзіць так і з натхненнем, то ён будзе адорваць і студэнтаў, і выкладчыка. Таму мне заўсёды падабалася выкладаць. І, канешне, я сумую па тых часах, калі я быў выкладчыкам. Як я разумею, выкладчыкі ў Беларусь, тым больш выкладчыкі-сумяшчальнікі зарабляюць просто нейкія смешныя грошы на настаўніцтве. Ну, не смешныя. Грошы ёсць грошы, праца ёсць праца, але так сталася, што калі я быў выкладчыкам, старэйшым выкладчыкам на кафедры грамадзянскага права юрфаку, па сумяшчэнні я зарабляў за месяц працы дакладна столькі ж, сколькі я зарабляў за гадзіну кансультацыі. Была аднолькавая лічба вось у абсалютным значэнні. Ну і таму гэта, вядома, было не пра заробак грошай, бо гэта было хутчэй пра жаданне падзяліцца чымсьці, можа паглядзець на моладзь, можа ад іх нейкія думкі пачуць. Толькі вось ведаеш, як што мяне здзівіла пасля вызвалення, ты мне заўсёды пытаешся, вось табе пытанне, як ты думаеш, калі б сёння у нас адбываўся працэс? Вось тых людзей, якія прыйшлі, калі б яны ўсе былі ў Беларусі, колькі бы рызыкнулі прыйсці пастаяць у гэтай чарзе. Бо мне здаецца, што вельмі шмат змянілася і ў гэтым сэнсе, бо некаторыя мае нават сябры кажуць, слухай, мы табе рады вельмі, але нават там сустрэцца папіць кавы, гэта ўжо, ну, ёсць пытанне. Ці сябры з Беларусі я нікаго не турбую сваімі паведамленнямі, бо я ведаю, што калі яны не пішуць, гэта значыць, што яны, ну,
пэўна, там ёсць нейкія ў іх страхі. Вось. І ў гэтым сэнсе, калі я зараз з 26-го гляджу 20-й, 21-й, тады я проста быў удзячны за падтрымку, а зараз усім тым, хто прыходзіў, усім тым, хто выходзіў, усім тым, хто пісаў лісты, усім тым, хто рабіў гэтыя акцыі, я разумею, што гэта не проста падтрымка, не проста падзяка за яе, а яшчэ падзяка вось і за подзвіг. Гэта таксама подзвіг, бо яны рызыкавалі не менш, чым мы ўсе. Ось, і яны не мелі ніякіх абавязкаў гэта рабіць, яны гэта рабілі для мяне, і гэта, гэта вельмі, вельмі, вельмі кранальна. Тебе послухаць, што у СІЗА, у няволі нібыта было так весела і крута, але былі моманты, калі ты нават не мог у ШИЗА, у ПКТ встаць. Гэта пэўна з таго, што я нарабіў у СІЗА, там мы і стульчык рабілі, і гэтыя пісталецікі рабілі, і ўрэшце з калені мае сказалі, ну ўсё, мы ўсё. У нас артроз, мы болей не можам, ну ШИЗА так, не ШИЗА, гэта ПКТ было, калі мяне толькі перавялі, я вельмі моцныя пачалі балець калені. Я пачынаў там гуляць па гэтым дворыку, 2-3 колы хожу і ўсё, і стаю ўжо адпачываю, бо баліць так, што хадзіць далей немагчыма. Дактары здарабілі рэнтген, сказалі, што артроз в нейкай там ступені, сказалі, што нічога зрабіць нельга, будзе далей толькі горш. Вось. І там замена суставу, але не робяць замена суставу, сказалі, толькі абнадзеялі, што калі я не змагу хадзіць, то ежу мне будуць прыносіць. Вось. І я такі, окей, а я ж кажу, я ж тады яшчэ лічыў, што я марафонец, там айронмен, у мяне ногі, гэта ж мне ж тут яшчэ марафоны бегаць. І для мяне гэта было ўвогуле, як так, як мае ногі могуць не працаваць. На шчасце яшчэ было ліставанне, вось амаль апошнія лісты. Мая сястра разам з сяброкай яны схадзілі да лекала спартовага вельмі добрага. І ён параіў разам з рэабілітолагам зрабілі пэўную праграму практыкаванняў, якія для таго, каб цягліцы маленькія, якія вакол каленя ёсць, каб яны пачалі працаваць. Яны растлумачылі так, што ты сядзеў шмат часу, не было ніякай нагрузкі на ногі, таму аслаблі гэтыя цягліцы, і зараз весь ціск ідзе менавіта на суставы. І з-за гэтага яны запаленне пачалося. Але калі зноў гэтыя цягліцы зрабіць, калі будзе карсет мышачны вакол сустава, то будзе ўсё добра. І прыслалі там такія практыкаванні, што 8, в асноўным гэта балансіроўка на адной назе, нейкія пад'ёмы ног, ну ўсё вось там на ніжэйшай частцы. Я пачаў гэта рабіць, акурат ШИЗА пачаў, мяне падоўжылі тэрмін ШИЗА за тое, што я рабіў практыкаванне, таму што там лежачы трэба было рабіць. І я тады зрабіў, перафарматаваў. Я прыдумаў сабе свае ўласныя практыкаванні, якія вельмі падобныя на тыя, але я іх рабіў стоячы ўсе. Я не ведаю, ці гэта мела нейкі сэнс, але праз 4 месяцы у мяне боль гэты знік, і я працягваў, кожны дзень я рабіў гэтае практыкаванне, вось до 13 снежня, а цяпер не раблю. Мы прыйшлі на месца, такое, ведаеш, мемарыяльнае. Менавіта з гэтага месца шмат яўрэяў адправіліся ў канцлагеры. І тут палякі зрабілі ў Кракаве такое месца памяці. У цябе, вось, калі я цябе сюды прывёў, якія адчуванні? Першым ўражаннем я ўзгадаў Хатынь. Там коміны засталіся, тут крэслы засталіся, але ідэя манумента такая самая. У мяне гэтае месца асацыюецца з курапатамі. І я ведаю, што ў цябе таксама з курапатамі ёсць вельмі важная гісторыя. Давай распавядзем яе. Ніхто з нас не ведае, хто застаўся ў Карапатах, хто не застаўся ў нейкіх іншых месцах, дзе там той жоўты пясочак, які Быкаў згадываў. Але мой прадзед, я ведаю дакладна, ён быў арыштаваны, быў расстраляны ў 1937 годзе. І цалкам магчыма, што ён у Курапатах, бо утрымліваўся ён у чэрвеньскай турме, а павязлі яго на расстрэл у Менск. Гэта зазначана.
Вось. Дзе менавіта расстраляны, дзе пахаваны, невядома, але прысуд прыведзены ў выкананне ў 37 году 11 лістападзе. То бок ён быў рэабілітаваны, ну, вядома, мой прадзед пасля, і быў пэўны час, калі можна было прыйсці ў КДБ, замовіць справу, пазнаёміцца, там былі прыхаваныя пэўныя часткі, дзе былі там нейкія даносы на яго, дзе штосьці былі дакументы, якія сведчылі пад тых, хто займаўся справай. То есть гэтай інфармацыю мы дагэтуль не ведаем, але нам паказалі допросныя лісты, паказалі яго фатаграфіі. Мы бачылі, што там на гэтых лістах ёсць кроплі крыві, і на фатаграфіях мы бачым, што ён быў збіты. Мы пачыталі, што якія пытанні да яго ставіліся, і тое, што ён так і не падпісаў, што ён вінаваты ў тым, што ён там белапольскі шпіён, тым, што ён там казаў дрэнна пра савецкую ўладу, ну, усе іншыя абвінавачанні, якія ў тыя гады высоўваліся. Але гэта была не першая яго ўжо сустрэча з гэтай машынай. Увогуле іх было 4 браты, іх называлі браты-каласкі. Яны там каля Нежаўкі, такая вёска ў Чэрвенскім раёне, іх былі хутары, якія яны толькі-толькі накапілі грошы, там не ведаю за колькі пакаленняў, але іх бацька, прапрадзед Іван набыў зямлю. І на гэтай зямлі яны акурат збудавалі 4 хутары. Спачатку трэба было выкрачваць лес, бо там такая гісторыя, што стаяў панскі лес, потым паніч гэты лес прайграў карты. Потым хтосьці перакупіў, зноў перакупіў, рэшце-рэшт немец нейкі выкупіў гэты лес, і ён пабудаваў вузкакалейку адмыслова, каб даехаць да гэтага леса, вырубіў гэты лес, прыбраў за сабой і лес, і вузкакалейку, і уехаў. А тут прыйшлі гэтыя браты і пачалі будаваць там хутары. І вельмі цяжка было, ну, уяўляеш, дзелянка, дзе засталіся толькі пні. Яны гэтыя пні, вось паданне, якое засталося ў сям'і, што яны гэтыя пні усялякімі сродкамі ад іх пазбаўляліся. Самы добры сродак, я ўжо не ведаю, дзе яны бралі, можа, гэта паданне, быццам бы высверлівалі у пні там дзірку, у дзірку засоўвалі дынамітную шашку, і яна дапамагала гэтай кашараваць пні. Вось калі яны выкарчавалі пні, пачалі будавацца, пабудаваліся, стало іх все добра. Нават яны там у складчыну на всю вёску купілі гэтую малацілку, маслабойку, каб можна было і сваё апрацоўваць, і вяскоўцам таксама. Ну і вось акурат прыблізна ў гэты момант да іх і прыйшлі. Старэйшага брату адразу саслалі туды на Урал, там з астатнімі таксама асабліва не цырымоніліся, там раскідала іх то ў Карэліі зараз, на ўсіх. Мой прадзед Александр, ён не стаў чакаць, пакуль гэта будзе, ён стаў, пакінуў усю маёмасць, ішоў у Смалявічы і пачаў там працаваць цесляром. Але памылка была, што ён пабудаваў новы дом, пэўна было, з рукамі ўсё нармалёва, ён пабудаваў яшчэ адзін дом, і гэты дом, як кажуць, зноў-такі паданне сямейнае, вельмі спадабаўся аднаму оперупаўнаважанаму, які на яго паглядзеў, кажа, ну, добры дом. І все, і вось пасля з'явілася гэтая справа, якім яго абвінавачылі, што ён там белапольскі шпіён, і быццам бы там нейкіх бандах браў удзел, яшчэ штосьці рабіў, ну, без ніводнага доказу, без яго прызнання, што мяне, шчыра кажучы, здзівіла, таму што я ведаў, што ў тыя часы альбо прызнаваліся, альбо там да расстрэлу нават справа не даходзіла. Вось, ну, вось, без прызнання прысуд і прысуд да расстрэлу. Калі чуеш гэту гісторыю так збоку, то здзіўляешся, наколькі гісторыя, канешне, вось так вось ідзе па спіралькі. Дзякуй Богу, не расстралялі, я ж кажу, у нас значнае паляпшэнне сітуацыі. А ввогуле, першага, мы калі шукалі звесткі пра сваіх продкаў, апроч пошуку в архіве, там у царкве Нежаўскай, яшчэ я рабіў вышук в інтэрнэце, ну так, на всялякі выпадак, дзе там у гісторыі знакі засвяціліся. Звесткі такія, што адзіны ў Беларусі інквізітарскі працэс, пра які захаваліся дакументальныя звесткі, ёсць пратаколы допытаў і ўсё астатняе, яны захоўваюцца ў архівах. Ён быў у Гародні, і ладзіўся ён над ведзьмаком, якога звалі Максім Знак. Было гэта ў 1694, здаецца, ну, дзесьці там, напрыканцы 17 стагоддзя. Там таксама цікавая гісторыя, задакументаваная, ў інтэрнэце ўсё ёсць, але невядома, з чым скончылася. Ну, пэўна, мусіла скончыцца, што яго павінны былі спаліць, бо іншага пакарання там не павінны былі зрабіць, калі ён уже такі вядзьмак, які сазнаўся. Калі глядзець, вось аднаго знака, будзем лічыць, спалілі, нас вось яшчэ аднаго там расстралялі, а я
толькі пасядзеў у турме. Ну, гэта відавочна прагрэс. Чалавецтва рухаецца кудысьці наперад. Але ж тое, што праз стагоддзі абвінавачваюць в нейкай лухце, якую не могуць нейкім чынам давесці, і гэта працягваецца, вось гэта павінна нас здзіўляць. Бо мы прайшлі, я кажу, як нацыя, як грамадства, мы прайшлі праз часы сталінскіх рэпрэсій, якія паўплывалі вельмі шмат на каго, насамрэч, і беларуская інтэлігенцыя, і наша там уся і літаратура, і навука, і гісторыя беларуская. І вось і што? І зараз тыя часы, дзе, здаецца, ўсё можа быць зусім інакш, але вісяць партрэты Сталіна і Дзяржынскага, цытаты, прычым цытаты не тыя, якія насамрэч казалі, а тыя, якія зараз напрыдумлялі для іх укласці ў вусны, каб гучала больш жорстка. І відавочна ганарацца, што яны нашчадкі вось гэтых людзей. Ну, тыя, хто робяць зараз тое, што завецца там крымінальным пераследам і вытрыманнем у калоніі. Вось гэта сапраўды дзіўна. Трэба штосьці зрабіць, каб гэта зноў не паўтарылася. То бок працу над памылкамі трэба рабіць. Таму што калі не рабіць, то будзе зноў на тыя ж самыя грабелькі. Калі адкрылі справу твайго прадзеда, то там не было выканаўцаў. А як тады знайсці тых, хто катаваў? Яны скажуць, людзі ж скажуць, не, гэта былі не мы, вось ты ў масках, ён забыўся, столькі гадоў прайшло. Па-першае, калі мы кажам пра справу майго прадзеда, мы і кажам, што мы з гэтага кола не выйшлі. То бок, у 56-м годзе людзі выйшлі з ГУЛАГу, але яны нават не атрымалі ніякіх кампенсацый. У них быў вось гэты фанерны чамаданчык, і яны з гэтым фанерным чамаданчыкам так і памерлі шмат хто. І, вядома, ніхто не мог караць ніякіх выканаўцаў, якія засталіся жывы, бо яны займалі вельмі значныя пасады. То бок гэта было проста, вось як памілуха. Так, асудзілі рэпрэсіі, але асудзілі іх без прыняцця нейкіх мераў, за выключэннем там некалькі выпадкаў, там, калі гэта быў як скейпгоут, як вось сказаць, што вось Берыя ва ўсім вінаваты, Берыя і Сталін ва ўсім вінаваты. Не. Таму гэта не паказальны прыклад. І мы ўсё ж такі жывем, нагадаю зноў, мы жывем у 21 стагоддзі, і сведчанняў, наколькі я ведаю, ўжо дастаткова. Вось, і сведчанне будзе толькі больш, бо праўда яна такая рэч, якая вырываецца заўсёды наружу. Асабліва, калі ёсць паўсюль камеры, ёсць запісы, гэтыя запісы дублююцца. Вядома ж, што хацелі б знішчыць усе доказы, але, па-першае, мне здаецца, што яны трымаюцца, гэтыя доказы, таму што гэта таксама сродак уплыву на людзей. Пакуль ёсць доказы гэтых, то яны ніякіх дурных думак у галаве ў гэтых людзей не з'явіцца. А па-другое, нават калі гэтыя доказы будуць знішчаны, то ёсць іншыя сродкі доказаў, якія існуюць. І як паказвае гісторыя нейкіх гучных працэсаў, усё гэта выплывае. Трэба толькі добрая праца следчых, сапраўдных, накіраваная на высвятленне сітуацыі і без усялякага прымусу, без усялякіх пагроз шмат хто шмат чаго раскажа. На чым грунтуецца твой аптымізм? У нас такое атрымліваецца вельмі цвяроза аптымістычная размова. Што дае табе надзею? Як бы хто што не казаў, што ўсё паўтараецца, так, яно паўтараецца, але пэўны рух да гуманістычных каштоўнасцей існуе. І існуе нават у тых дзяржавах, якія лічацца, не адносяцца да тых краін, дзе вельмі багатыя дэмакратычныя там і іншыя традыцыі падтрымлівання правоў чалавека. Паўсюль штосьці змяняецца. З гэтага пункту гледжання аптымізм, ён доказамі нейкімі падтрыманы. А з іншага пункту гледжання, мне здаецца, так прасцей жыць. Уяві, калі мы будзем песімістычна настроены, то так сумнавата будзе. А калі аптымістычна, то не атрымалася, ура, не атрымалася, наступным разам атрымаецца. Можна штосьці такое нават у гэтай сітуацыі сябе думаць. Мне здаецца, што перажыванне за таго, што не атрымалася, яно значна хутчэй сканчваецца, чым канстантнае перажыванне, што нічога ніколі не атрымаецца. Вось калі ты жывеш з гэтай думкай кожны дзень, напрыклад, 10 гадоў, то у цябе 10 гадоў пакут. Калі ты штосьці рабіў 10 гадоў з натхненнем, у цябе 10 гадоў шчасця, потым, калі не атрымалася, там у каго як, но кажуць, што што б не адбылося, праз 3 месяцы мы зноў будзем шчаслівыя. Гэта даследаванне вядомае, калі даследавалі тых, хто выйграў латарэю, тых, хто папаў пад цягнік. Вось праз 3 месяцы
прыкладна аднолькавы ўзровень іх нармалёвага стану рэшу. Вось таму я за тое, каб быць шчаслівым, а калі не атрымаецца, ну крыху пасумаваць, а потым зноў быць шчаслівым. Што ў галаве? Калі бачыш, Жыць за любою у павазе да людзей, болей не хлусіць і не баяцца ніколі, ніколі, ніколі. Гэта, можа, адзін з лепшых момантаў у жыцці. Ніводнаму, мне здаецца, барду вось такое нават не снілася, каб 70 000 чалавек. Прынамсі, глядзелі, не слухалі, бо мне людзі казалі, якія там былі, што яны ўжо не чулі, што там рабілася на сцэле, але яны дзесьці былі ў наваколлі. І з такой аўдыторыі, ну, гэта, пэўна, самая моя паспяховая вось выступ ever, я думаю, але я залажаў там. ну, я тебе скажу, што ніхто не заўважыў, бо ўсе апладавалі. А я тебе казаў, што, вось глядзі, напрыклад, песенку, можа, ты чуў гэтую мелодію дзесьці. It will be just a common day, the sun will be yellow, the sky will be blue, but from the far away, the thoughts will return and the hopes will come true. Eyes will be meeting eyes, sharing the happiness that people feel. Smiles will be waking smiles, and there will be love, cause it will make it real. Just live freely in love and in respect. Be yourself, it's easy, isn't that? Don't be afraid and don't you tell lies, ever, ever, ever. And lose again your freedom and pride, never. Я тебе шчыра скажу, мне больш на беларускам. А мне шчыра кажучы, тоже. У 20-м годзе, напэўна, не могла падумаць, што некалі я буду прадстаўляць у прасторы, таксама не могла падумаць у прасторы Максима Знака. Больш казаць нічога не буду. Вітайце цёпленька. Как ты считаешь, что нам нужно изменить в правовой системе Беларуси, чтобы она стала нормальной и хорошей? Людей. Небо темное в облаках ношу, ты променьшика шукай, знойдешь, калі хочаш, і няхай. Так бывае, не па праўдзе пачынаюць людзі жыць. Яны нават вырашаюць, якой заўтра праўдзе быць. Ты глядзі на ўласны компас першым сапсаваць жыццё, не прызначыць людзям праўды, яна проста ёсць да ўсё. Гэта будзе звычайны дзень, можа праз месяц, а можа і заўтра. Сонца разгоніць цень, толькі яшчэ патрываць крыху варта, каб гэты дзень настаў. Рабі, што належыць, і будзе, што будзе, каб гэты дзень настаў. Будзь беларусам, і разам мы будзем быць сабою, што можа быць прасцей. Жыць з любоўю у павазе да людзей, болей не хлусіць і не баяцца ніколі, ніколі, ніколі. Болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі, годнасці ды волі. Дякую. Дякую, дякую. Хлопцы, дзяўчаты, вялікі вам дзякуй за тое, што дагледзелі гэта відэа да канца. Для мяне гэта вельмі вялікая адзнака маёй працы. Тым больш было даволі складана дамовіцца з Максімам Знакам на інтэрв'ю, але, як мне падаецца, у нас атрымалася вельмі класная, натхняльная і грунтоўная размова. Таму, калі вы з гэтым згодны, з вас спадабаешка гэтаму відэа, напішыце пад ім каментар, каб яго пабачылі як мага болей народу. І хутка вернемся. Заглянем сонца. Давайте беларусець разам.